На сегодняшний матч мы выглядит кандидат в следующем составе. Главный судья Валентина Соколович, ее помощники Анна Наливайка, Алина Сутская, четвертый судья Антон Лавров, инспектор матча Михаил Попель.
Добрый день усім аматарам беларускага футбола. Стадыён «Спартак» у Магілёве вітае вас на матчы 12-го тура чэмпіянату Беларусі сярод каманд жаночай лігі паміж мясцовым магілёўскім Дняпро і футбольным клубам «Віцебск». Сапраўды цікавае супрацьстаянне нас з вами чакае, бо каманды сустракаюцца і ў гэтым чэмпіянаце ўжо не першы раз. І ў першым коле гэтага самага чэмпіянату 2024 каманды згулялі 1-0 на карысць магілёўчанак. Тады Яна Домін адзіным голам адзначылася ў тым супрацьстаянні. Пачнем мы гульню з прадстаўлення судзейскай брыгады. Узначальвае яе сёння Валентина Сакаловіч, прадстаўніца горада Жодзіна. Дапамагаюць ёй Ганна Налівайка Асіповічы, Аліна Слуцкая Маркова. Чацвёрты арбітр Антон Марус Магілёў, інспектор сустрэчы Міхась Сакароў Магілёў. Міхась Сакароў, ён прадстаўляе горад Гомель. Хутка будем пачынаць сачыць за футболом, пакуль што настройваюцца каманды на гульню, пакуль што ідуць у нас з вами гэтыя самыя тыповыя размовы футбалістак у коле. І ўжо хутенька мы будем з вами пачынаць. На вашых экранах бачыце вы склады каманд, хутка мы з вами пра іх і пагаворым, але ж пачнем ужо размаўляць пра футбол. З пачаткам нашага сённяшняга матча са стартавым свістком зазначым мы, што сустракаюцца два суседы па турнірнай табліцы. Віцебск займае 5-е месца, 16 пунктаў у каманды Сергея Вехцева. Адразу за імі магілёўскі Дняпро, 15 пунктаў, таксама пасля 10 сустрэчаў, як і ў суперніц. Распачаўся тур у нас мясцовым дэрбі у Брэсцкай вобласці, дзе Дынама Брэст з лікам 7-0 было мацнейшае за ДЮСШ ПЛСГУ. І мы працягваем сачыць за турам жаночай лігі ўжо тут у Магілёве на стадыёне «Спартак» на галоўнай арэне горада. І наша сустрэча распачынаецца. Пачынаем размаўляць пра склады каманд, пачынаем звяртацца да пратаколу і пачнем з гаспадароў поля магілёўскага Дняпро і яе галкіпера Святланы Каламейцавай Корбут. Дапамагаюць 12-му нумару ў поле Вікторія Барлюгова, нумар 7, пад 9-м нумаром Валерія Барбаренко, 10-й Марына Пушкар, 11-й Аліна Конева, 17-й Татьяна Нестюкович, 22-й Кароліна Житко, 23-й Юлія Денисенко, 26-й Віолетта Лагутенко, 55-й нумар Ксенія Карпова і нумар 99 Яна Домін. Галоўны трэнер магілёўскай каманды Міхась Собалеў. І гуляюць сёння магілёўчанкі ў такіх вось светла-блакітных цішотках. Ну а мы хутенька будем пераходзіць да складу гасцей нашага сённяшняга матча футбольнага клуба «Віцебск», але ж пакуль паназіраем за першым стандартам у нашай гульні. Гэта вуглавы каля варот Елізаветы Конак, і гэта можа быць сапраўды небяспечна. Падача ў штрафную, але ж не далятае зараз да мяча Марына Пушкара. Пераходзіць Віцебск у сваю контратаку, але ж натыкаецца гэтая самая контратака на Татьяну Нестюкович і упэўнена гуляе 17 номер магілёўскай каманды ў гэтым эпізодзе, галавой выйграючы дуэль на другім паверсе. Пачнем мы пра склад Віцебска размаўляць. Елізавета Конак, таксама 12 нумар, галкіпер, яе мы ўжо узгадвалі перад вуглавым. І вось памыляецца магілёўскі Дняпро пры выхадзе з абароны, але ж сваю памылку каманда хутка выпраўляе. Гучыць свісток, парушэнне правілаў зафіксаванае Валентинай Сакаловіч, але мы будзем размаўляць і далей пра склад Віцебска, пра палявых футбалістак. Пачнем размову. Зноў жа памылка пры перадачы. Валерія Барбаренко дапускае гэтае недакладнае дзеянне, але ж зноў жа не карыстаецца гэтым Віцебск. Няўдалую перадачу у нас аддае Кацярына Янчыленка. І вось зноў жа госці пачынаюць на сваю атаку разгортваць. Можа быць небяспечна. Вольга Васильева зараз за мячом, але перахоп ад магілёўчанак зноў жа прыводзіць к выхаду каманды з абароны, выхаду зноў жа няўдаламу, але ж вось на перахопе зараз дзейнічае Кароліна Житко, адна з найлепшых футбалістак магілёўскай каманды апошніх сезонаў. Ну а мы
Паглядаючы на гульню, будзем размаўляць і пра склад Віцебска. Усё спрабуем, але ж усё футбалісткі нам не даюць. Валентина Нижегородова, нумар 4, Ганна Денисенко, нумар 7, Сабина Казиева под 8 номером, Наталья Васильева, нумар 9, Александра Якушевич, нумар 10, Александр Нестерович, нумар 14, Мария Пешина, нумар 15, Виталий Романович, нумар 19, Ольга Васильева под 23 номером у нас сегодня гуляе, и Катерина Яншиленко, нумар 77. Галоўны тренер жаночага Віцебска Сергей Вехцеў, славуты ў свае часы футбаліст, які нават з'ездзіў у Дортмундскую Барусію часоў, калі гэтая каманда, як і зараз, гуляла у позніх стадыях Еўракубкаў. У 90-е гады гэта было. Але ж зараз Сергей Вехцеў узначальвае жаночы Віцебск, прычым узначальвае ўжо ў другі раз за сваю кар'еру. Першы быў у 2021 годзе, потым у Вехцева быў перыяд у камандах расійскага мінору, папрацаваў ён з Перасветам з Дамадзедава, папрацаваў ён з Электронам з Ноўгарада і потым вярнуўся ў беларускі жаночы футбол, вярнуўся ў Віцебск і узначаліў каманду. Быў падыход зараз у магіліўчанак да варот суперніц, які скончыўся тым, што зарабіла каманда Міхася Собалева стандарт на сваю карысць, калі мяч пайшоў у аут. Але ж пакуль што ніводная каманда не карыстаецца памылкамі суперніц. Такая даволі роўная у нас гульня адбываецца, па сутнасці без момантаў, толькі вось адзін вуглавы мы пабачылі на самым пачатку сустрэчы і гучыць свісток. Валентины Скалович, будем глядеть за стандартом на карысць магілёўскай каманды, таму што адна з яе асістэнтак прадэманстравала тое, што патрапіла ў становішча па-за гульнёй футбалістка каманды гасцей. І скажам мы з вами, што сустракаюцца ў нас дзве каманды з рознай гульнявой формай, зусім рознай. Магілёўскі Дняпро 5 матчаў не можа перамагчы, но ў Віцебска 4 апошніх матчы прынеслі камандзе 12 пунктаў, то бок 4 перамогі. І таму сёння нейкая серыя можа перарвацца. І будзем глядзець, ці перарвецца. Атрымлівае мяч галкіпер Віцебска, гэта Елізавета Конак. Моцная перадача наперад. І чапляецца за гэты мяч партнёркі Яншиленко. Ідзе мяч на Нижегородова далей наперад. Не вельмі ўдала зараз дзейнічае чацвёрты нумар віцебскай каманды. Перахапілі мяч суперніцы, але зачапіцца за футбольны снарад не атрымалася. Аут на карысць Віцебска. І будзем мы глядзець за аутам ужо на карысць каманды гасцей. Дарэчы, калі скончаць каманды сёння ў нічыю, то у лайв-табліцы Віцебск абыдзе каманду АБФФ у 19, але ж абыдзе толькі да матча сваіх суперніц. Вось можа быць у Віцебска момант, перадача прастрэльная ідзе. Яшчэ адзін пас і не сканчваецца справа дакладным ударам. Здаецца, можна было б і адразу сканчваць гэтую атаку небяспекай для варот Святланы Каламейцевай-Корбут, але ж усё ж такі віцебскія футбалісткі абралі такі больш складаны шлях згуляць праз перадачу, і ляжыць у нас на газоне. Хтосьці з віцебскіх нападаючых ляжыць у нас на газоне. Марыя Пешина, але ж хутка расійская футбалістка ўздымаецца на ногі, і Святлана Каламейцева-Корбут будзе пачынаць гульню перадачай на сваю партнёрку, на сваю абаронцу. Пад прэсінгам Віцебска не згубілася галкіпер Дняпра. І зноў жа праз свайго брамніка гуляюць магіліўчанкі, зноў жа спрабуюць выйсці ў атаку праз перадачу ў фланг. Гэта атрымліваецца, і ёсць магчымасць зараз у магіліўчанак разгарнуць добрую атаку. Ідзе перадача далей у фланг, дзе сустракаецца з мячам Караліна Жытко. Падае яна ў штрафную, пералятае мяч усіх
разом з Лізаветай Конак. Барлюгова. Удар па воротах ад Валеры, але ж удар не вельмі дакладны. Але калі ёсць магчымасць, хочацца паглядзець паўтор не гэтага эпізода, а эпізода, які адбыўся некалькімі імкненнямі раней каля ворот. Якраз гаспадароў поля, бо гэты момант мог быць патэнцыйна галявым. Паглядзім паўтор. Добрая перадача ў разрэз. Сустрэлася з мячом Ганна Денисенко і прабівай з гэтай пазіцыі не самая комфортная для нападаючага, але ж усё ж таки добрая пазіцыя для удара. Можна было б тут і ў далёкі кут ворот прабіць, але ж выбрала Ганна Денисенко працяг праз перадачу. Перадача дайшла да партнёркі, і гэта была Сабіна Казіева, але ж Казіева з мячом сустрэўшыся зноў жа аддала перадачу, і гэтая атака проста скончылася нічым. Але ж так бывае, гэта футбол. Яшчэ множество момантаў будзе у абедзвюх каманд для таго, каб лік адкрыць. Але радуе гэтым матчы, што моманты ў нас пачынаюць узнікаць ужо на першых хвілінах. Прыкладна 9,5 хвілін у нас прайшло з пачатку матча, і ўжо што адныя, што другія ствараць моманты каля валоданняў галкіпера. Вось зноў жа мог стварыць момант Магілёўскі Дняпро, але зараз не сустрэлся з мячом Вікторыя Барлюгова. Денисенко аддае перадачу наперад. Денисенко, якая у нас прадстаўляе Магілёў. Што цікава, ёсць у нас у складзе Дняпра Юлія Денисенко, у складзе Віцебска Ганна Денисенко, і сёння яны гуляюць адна супраць адной. Вось момант можа быць зараз у прадстаўніцы Віцебска, але ж зноў жа не атрымліваецца прабіць. Гэта Сабіна Казіева была на ударнай пазіцыі, і абаронца суперніка, ведаеце, згуляла падобна не футболу, а хакею. Добры такі вось прыём корпусам у нас з вами адбыўся, але ж не дазволіў гэты прыём прабіць футбалістцы Віцебска. Гучыць у нас свісток рэферы, і Магілёўскі Дняпро атрымлівае права на стандарт. 11-я хвіліна падыходзіць да сканчэння. 0-0, але гульня з момантамі, гульня з эпізодамі. І сыходзіць мяч па-за межы поля. Дарэчы, што цікава, казалі мы пра статыстыку каманд у гэтым чэмпіянаце, пра серыю магілючанак без перамог, а Віцебска серыю якраз пераможную, але ж у асабістых сустрэчах усё зусім па-іншаму выглядае. 10 сустрэч, уключаючы таварыскія, правялі паміж сабой каманды, і баланс гэтых самых сустрэч зусім не на карысць Віцебска. 8 перамог у магілючанак, 1 нічыя і 1 толькі перамога у гасцей нашага сённяшняга матча. Вось так бывае, што сустракаюцца каманды з дыаметральна супрацьлеглай статыстыкай у чэмпіянаце, але з велізарнай перавагай адной з каманд у асабістых сустрэчах. Але, ў прынцыпе, Дняпро апошняга, Дняпро гэтага сезона, гэта каманда, якая сапраўды не апраўдавае пакуль што авансы. Кожны раз магілючанак малююць як каманду, якая будзе змагацца як мінімум за бронзу чэмпіянату, але ж апошні сезон і пачатак гэтага дэманструюць, што перабудова зацягнулася, што трэба магілючанкам шукаць новых лідараў. Але ж пакуль што каманда знаходзіцца ў сярэдзіне турнірнай табліцы, недалёка ад барацьбы за тройку, але ж усё ж такі пакуль што на 6-м месцы. Штрафны удар у нас на карысць Віцебска, і Святлана Каламейцева Корбут мяч у рукі забірае пасля добрага, я б сказаў, гарматнага стрэлу са штрафнога. Паглядзім паўтор, і спроба нізам перагуляць галкіпера.
Типовая такая з'ява у сусветным футболе, у мужчынскім, дарэчы, мы таксама часцяком бачым, калі нападаючыя менавіта нізам спрабуюць перагуляць сценку і галкіпера. Яшчэ адзін удар па варотах, але зноў жа надзейна гуляе 12-ы нумар магілёўскага Дняпра. Дарэчы, потым цікавую гісторыю распавяду менавіта пра 12-ы нумар пасля гэтай няўдалай атакі. Будзем сачыць мы за яе працягам, і цяпер ужо магіліўчанкі будуць пераходзіць у свой наступ. Бачым мы паўтор гэтага эпізода. Удар па варотах вельмі і вельмі плотны, але Святлана Каламейцава-Корбут, выйшаўшы з варот, згуляла значна лепш, чым учора. У матчы зборных Беларусі і Расіі дзейнічаў пры першым голе нашых супернікаў Павел Паўлючэнка. Перагуляла нападаючы, зноў жа шукае Віцебск нападаючы гэтай перадачы ў разрэз. Такое пачуццё, што з Сергеем Вехцевым учора размаўляў Валерый Карпін і свае канспекты з першага тайма перадаў. Што тычыцца 12-го нумара, пад якім у нас сёння дзейнічаюць галкіперы, у некаторых клубах, нават і ў некаторых лігах 12-е нумары выведзены з ужывання футбалістамі, бо гэты самы 12-ы нумар даецца трыбунам, даецца заўзятарам, але ж у нас сёння абодва галкіперы гэта 12-е гульцы, абодва галкіперы гэта 12-е нумары. Ёсць момант зараз у магіліўчанак, удар па варотах, і Лізавета Конак цяпер ужо ўключаецца ў гульню. Добры удар, хаця і не вельмі моцны, але ж Лізавета Конак на гэты стрэл зрэагавала. Складаны удар для галкіпера, насамрэч, за скокам ад газону. Але ж магіліўчанкі таксама не карыстаюцца момантам. Денисенко. Перадача поперак. Працягваецца атака каманды гасцей. Перахоп ад магіліўчанак, і яны пераходзяць цяпер ужо у атаку. Гэта Караліна Жытко. Далей перадача наперад на Вікторыю Барлюгову. Барлюгова мяч прытрымлівае, прастрэльвае у штрафной, але там суперніца на шляху гэтага самага мяча. І Вольга Васильева яго адпраўляе па-за межы поля. Будем мы назіраць за аўтам на карысць магіліўчанак у вельмі небяспечнай пазіцыі. Можна з гэтага месца і ў штрафную мяч закінуць, але на Барлюгову ідзе перадача, прастрэл у штрафную, удар па варотах блакуецца. Зараз Караліна Жытко спрабавала стварыць небяспеку каля варот Лізаветы Конак, але ж не атрымалася. Галкіпер нават не уступіла ў гульню, дапамаглі ёй абаронцы. Валентина Нижегородова там устала на пуці мяча, але ж цяпер гэты самы мяч знаходзіцца ўжо на палове поля магілёўскай каманды. І зноў жа сочым мы за разгортваннем атакі каманды гаспадароў. Перахоп ад футбалістак Віцебска. Зноў жа перахоп, і адразу некалькі футбалістак у нас знаходзілася на газоне, але ўсё добра, усе ўздымаюцца на ногі. Віцебск з мячом. І зноў жа упэўнена дзейнічае абарона магіліўчанак, не дазваляючы гэтаму закіду бліжэй да штрафной прайсці да свайго адрасата. Моцная перадача наперад, і таксама ад Дняпра няўдалая. Денисенко адгулялася з абаронцам. Конак. Закід наперад. Закід дастаецца абаронцам Дняпра, але на падборы футбалісты Віцебска вельмі добра дзейнічаюць. Разгортваецца атака. Ёсць магчымасць аддаць перадачу, але не праходзіць гэты пас у разрэз. Зноў жа Віцебск спрабуе адрэзаць некалькіх абаронцаў Дняпра адразу, і зараз рызыкуе атрымаць небяспеку з контратакі, калі футбалістка Дняпра гэтай контратакай скарысталася. Яшчэ адзін момант можа быць. Денисенко. Перадача наперад не праходзіць. Віцебск на падборы, але і контратака таксама не разгортваецца. Конева. Праз фланг гуляе Аліна. І добрая
Перадача на Марину Пушкар. Та вяртае мяч партнёрцы, але ж страчваецца ён. Магіляўчанкамі пераходзіць у сваю атаку Віцебска. Ёсць магчымасць зараз разгарнуць небяспечны наступ, але ж зноў жа не хапае дакладнасці ў перадачах. Гучыць свісток Валянціны Сакаловіч. Парушэнне правілаў і ў нас стандарт каля зоны цэнтральнага кола. І вось казалі мы, што па першых хвілінах была ў нас дынамічная гульня з вялікай колькасцю момантаў, але ж да 19 хвілін мы прыйшлі к таму, што гэтая колькасць момантаў у нас скарацілася. Пачалася такая складаная гульня ў цэнтры поля. Спробы адной і другой каманды перайсці ў атаку. Ну а пакуль што стандарт. Закід у штрафную. Не доходит мяч до Каролины Житко. И зараз саму Каролину суперница отправляе па-за межы поля адпачнуць на бегавую сцежку. Туды на сонейка пагрэцца. Але ж гэта вуглавы. Гэта вуглавы для Дняпра. Яшчэ адзін стандарт. Другі ў гэтым матчы. Падобны стандарт для магіляўчанак. І будзем глядзець, ці скарыстаюцца футбалісткі каманды Міхася Собалева гэтай магчымасцю у другі раз. У першы выйшла не вельмі ўдала. Перадача нізам. Скидка. І спроба прабіць па воротах ад Тацяны Несцюковіч. Сканчваецца тым, што Елизавета Конак забірае мяч у рукі. Будзем глядзець мы за тым, як уводзіць мяч у гульню галкіпер віцебскай каманды. Распачынае яна праз бліжэйшую да сябе партнёрку. Зноў жа атрымлівае перадачу. Цяпер ужо закід наперад. Гэты захід перахапляюць футбалісткі магілёўскай каманды. Денисенко гуляе ў фланг, дзе знаходіцца Валерыя Барбаренко. Добра дзейнічае 9-й нумар магілёўскай каманды. Праходзіць Сабіну Казіеву. Некалькі разоў на дрыблінгу, але партнёрка страчвае мяч. Была гэта Марына Пушкар. Зараз Віцебску сваю атаку ляціць. Можа быць перспектыўна і небяспечна. Закід у штрафную. Але ж магіляўчанкі чытаюць гэтую зануму Ганны Денисенко. Нижегородова прытрымала мяч, аддала на партнёрку Яншыленко. Яшчэ одна падача. Зноў жа магіляўчанкі надзейна дзейнічаюць у абароне. І Святлана Каламейцева корбут за гэтым мячам не пайшла. Вуглавы у нас ужо каля ворот каманды гаспадароў. Першы такі стандарт мы бачым каля ворот Дняпра. І паглядзім, ці скарыстаецца сваім эпізодам Віцебск. Нижегородова, калі не памыляюся, пайшла выконваць падачу з вуглавога. Будзем глядзець, ці скарыстаецца эпізодам лідар Віцебска. Але ж усё ж такі не Нижегородова. Кацярына Яншыленко яшчэ адзін лідар віцебскай каманды. У нас зараз каля мяча. Падача ў штрафную на далёкую стойку. Дастаткова перспектыўная, але ж магіляўчанкі адбіваюцца. Прычым адбіваюцца так, што ідзе мяч па-за межы поля ад суперніц. Удар ад ворот, хаця віцебскія футбалісткі там апелявалі да Валянціны Сакаловіч, што трэба будзе прызначыць вуглавы яшчэ раз, ужо з іншага краю, але ж добра эпізод бачылі лайнсманы, добры эпізод бачыла Валянціна Сакаловіч і прыняла рашэнне галоўны рэферы усё ж такі аддаць мяч магіляўчанкам. Аут на карысць Віцебска на сваёй палове поля. І чуем гучныя падказкі трэнераў. Віталія Романович гэтым стандартам не скарысталася. Цяпер уже Дняпро будзе выконваць той жа самы стандарт з той жа самай кропкі. Барбаренко аддала перадачу на Барлюгову. Барлюгова не здолела мяч захаваць. Зноў жа 7-й нумар з футбольным снарадам. Удар па воротах і не самы найлепшы
атрымаўся момант. Можна было б і больш перспектыўны шлях развіцця падзей знайсці, але ж ўсё ж такі зноў жа фіксуем вяртанне небяспекі ў нашым матчы. І выхад Віцебска праз далёкую перадачу з абароны, прычым выхад добры. Денисенко гуляе на Сабіну Казіеву, але ж расіянка з мячом не сустракаецца, разганяецца зараз па фланзе Барбаренко, аддае перадачу на Караліну Жытко. Жытко, добрая скидка пяткай на Пушкар. Барбаренко. Выбачайце, гэта Вікторыя Барлюгова, і Вікторыя Барлюгова сваім момантам не карыстаецца. Вельмі надзейна дзейнічае зараз Лизавета Конак. Ну і мы будзем сачыць за стандартам. Яшчэ адзін вуглавы ў нашым матчы. 3-1 па гэтых стандартах на карысць магіляўчанак. Тацяна Несцюковіч падыходзіць да мяча, падыходзіць да патрэбнай кропкі. Падача на бліжэйшую стойку і зноў жа вуглавы. Цяпер ужо 4-1 лік па гэтых стандартах на карысць магіляўчанак. І будзем мы сачыць за тым, ці перавядуць магіляўчанкі колькасцю якасць. Падача цяпер ужо на далёкую стойку. Зноў жа суперніцы выйграюць падбор. Зноў жа Віцебск не страчвае мяч пасля барацьбы на другім паверсе, але Марына Пушкар адпрацоўвае ў зоне цэнтральнага кола, зарабляе парушэнне правілаў. І гэта стандарт на карысць зноў жа магіляўчанак. Сочым мы за гэтай атакай. Перадача не самая найлепшая зараз ад футбалістак Дняпра. Елізавета Конак зноў жа з мячом. І зноў жа галкіпер Віцебска будзе распачынаць атаку сваёй каманды праз перадачу на бліжэйшую да сябе партнёрку. Ну а Дняпро ўключаецца ў высокі прэсінг. Цікава паназіраць за такім элементам футбола, бо ён можа прывесці да памылак. Віцебску ў сваёй атацы. Перадача бліжэй да штрафной. Чапляецца за мяч футбалісткі Віцебска. Удар па варотах здалёк, але блакуецца гэтае намаганне. І не атрымліваецца у Дняпра адразу перайсці ў сваю атаку. Атрымліваецца з другой спробы. Барлюгова. Перадача на Жытко, але Караліну не пускаюць да мяча наўпрост суперніцы. І гэта удар ад варот Віцебска. Вось так здавалася, нічога небяспечнага з гэтай атакі ўжо не выйдзе, але ж знайшлі магілёўскія футбалісткі, у першую чаргу Вікторыя Барлюгова, працяг гэтага наступу. Але ж не атрымалася ўсё ж такі забіць. І Елізавета Конак будзе уводзіць мяч у гульню. Моцны закід у зону цэнтральнага кола на мячы магіляўчанкі. І будзем глядзець, як скарыстаецца цяпер ужо сваім прэсінгам Віцебск. Вельмі упэўнена дзейнічае у гэтым эпізодзе Марыя Пешына, але перадачамі заблыталі расійскую нападаючую Віцебска магіляўчанкі. Ёсць момант зараз у гаспадароў. Несцюковіч прастрэл у штрафную, але ж забірае мяч у рукі Елізавета Конак. Не атрымалася прабіць у Вікторыі Барлюговай, але ж вось у нас адзін з першых патэнцыйна галявых эпізодаў каля варот Віцебска. Несцюковіч прастрэл, і калі б на некалькі сантыметраў больш управа гэты прастрэл пайшоў, магчыма, з'явілася б на табло імя і прозвішча Вікторыя Барлюгова, але ж пайшоў мяч бліжэй да галкіпера, і Елізавета Конак яго ў рукі забрала. Янчыленка. Скидка на партнёрку недакладная. Ёсць магчымасць у Дняпра зноў жа збегчы ў контратаку. Караліна Жытко за мяч чапляецца. Жытко праходзіць некалькіх апанентак, і тут магчымая жоўтая картка у нас будзе ад
Валентины Сакалович докладно. Ёсць папярэджанне для Александры Якушевич. І гэта зрыў перспектыўнай атакі, шановное спадарства. Калі б не такое дзеянне Александры Якушевич, тут бы Кароліна Жытко збягала нібыта ямуца камара ў матчы Самаргоні і Славіі апошняга тура вышэйшай лігі. І ў нас яшчэ адзін стандарт для Дняпра. Александра Якушевич свою жоўтую картку атрымала. Тытр мы пра гэта з вами пабачылі. І будзем глядзець, ці скарыстаецца стандартам каманда з Магілёва. Яна Домін каля мяча таксама і Валерыя Барбаренка. Менавіта Барбаренка гэты стандарт выконвае. Добрая перадача, скидка на Домін. Але не доходзіць мяч да 99-го нумара. Вельмі пільна сочыць за Янай абаронцы Віцебска. І гэта зразумела. Менавіта Яна Домін у гульні першага тура прынесла магілючанкам перамогу у Віцебску з лікам 0-1. Дарэчы, цікава было б спытаць у футбалістак каманды гасцей, як ім пераход на натуральны газон, бо у Віцебску каманда Сергея Вехцева і трэніруецца і гуляе на штучным полі. Моцная перадача, Лізавета Конак мяч у рукі забірае. Хутка пачынае атаку сваёй каманды, нават не даючы нам магчымасці перавесці дух, нават не даючы нам магчымасці скончыць адну фразу, пачаць іншую. І парушэнне правіла у нас фіксуецца на палове поля Віцебска. Парушаць правілы цяпер ужо магілёўчанкі. І бачым мы, як у гульню выходзіць тактычны фол. Бачылі мы парушэнне Александры Якушевич, якое дакладна пацягнула на жоўтую картку, але дапамагло камандзе не атрымаць небяспечны эпізод каля сваіх варот, бо Кароліна Жытко там вельмі перспектыўна збягала. Ну і цяпер ужо гаспадары адказваюць такім вось парушэннем, не дазваляючы суперніцам разгарнуць контратаку, разгарнуць хуткі наступ правым краем. Але ж зноў жа Віцебск з мячом, зноў жа Віцебск на палове поля Дняпра, зноў жа можа быць небяспечна. Падача ў штрафную, і зноў жа магілючанкі вельмі упэўнена дзейнічаюць у абароне. Ідзе перадача ў край ад Юлі Денисенко. Разганяецца атака. Гэта Яна Домін, але ж не атрымліваецца прайсці Валентину Нижегородову. Ганна Денисенко гуляе наперад. Там Яншиленко з мячом сустракаецца, і парушэнне правілаў фіксуе Валентина Сакалович. Но Кацярына Яншиленко нікуды не спяшаецца. Пасядзіць яна на газоне. Ну а магілючанкі праспалі пачатак гэтай атакі, і вуглавы зарабляе Віцебск, бо Віцебск вельмі хуценька распачаў гульню са штрафнога. Пакуль віноўніца эпізоду у нас сядзела на газоне, партнёркі падхапілі мяч, распачалі атаку і зарабілі вуглавы каля варот магілеўчанак. І будзем глядзець. Яншиленко зноў жа каля мяча, зноў жа рыхтуецца падача. Высока ляціць мяч на штрафной, на далёкую стойку. І праз серыю рыкашэтаў даходзіць ён да Валентины Нижегородовой. Прабівае яна па варотах, але ж прабівае міма створа. Спрабавала перагуляць Каламейцеву корбут у бліжэйшы кут, і як жа зараз не трапляе ў вароты Валентина Нижегородова. Такое пачуццё, што Дарвін Нуньес усяліўся у футбалістку Віцебска. Яшчэ адзін эпізод, і зноў жа Каламейцева корбут надзейна дзейнічае. Но Валентина Нижегородова просто прабачыла сваіх суперніц, не забіўшы ў гэтым эпізодзе. Ужо быў адгуляны і галкіпер магілёўскай каманды. Но мы паглядзім паўтор. Але ж паўтор апошняга эпізоду з прастрэлам, які мяч у рукі забрала Святлана Каламейцева корбут. Барбаренко.
І перахапляе Віцебск мяч. Ці заховае яго ў гульні. Так, дакладна працягваецца атака паўночніц, але ж перахоп ад прадстаўніц усходняга вобласнога цэнтру. Разганяецца Яна Домін па фланзе. Домін! Прастрэл у штрафную не вельмі ўдалы, але зарабляе вуглавы Яна. І яшчэ адзін стандарт. Пяты, калі я не памыляюся, каля варот Віцебска. І будзем глядзець. Змянілася ў нас падаючая. Пайшла Валерыя Барбаренко да гэтага мяча. Не Тацяна Несцюковіч. І паглядзім, ці здолее скарыстацца эпізодам каманда Міхася Соболева. Ведаеце, гульня ў нас з вами на нічыю, але ж абедзве каманды ўжо заслугоўваюць лік адкрыць. У гэтай самай сустрэчы гульня такая вось на, скажем, на каментатарскі густ прыкладна на 1-1, але ж што Дняпро, што Віцебск сваімі эпізодамі не скарысталіся. І па становішча на 35-ю хвіліну у нас 0-0. Атака магіліўчанак разгортваецца правым краем. Не атрымалася перадача ў Денисенкі. Домін, падача ў штрафную. Удар па варотах. І Елізавета Конак мяч у рукі забірае. Тут, ведаеце, такі нават паўдар, паўскідка атрымалася. І зараз пагражала варотам суперніц Тацяна Несцюковіч. Такое вось цікавае перапрафіляванне атрымалася ад 17-го нумара магіліўчанак. Звычайна менавіта яна падае, менавіта яна раздае перадачы, але зараз менавіта Несцюковіч апынулася на вастрыні атакі. І будзем глядзець далей за развіццём падзей. Жытко. Сыходзіць мяч па-за межы поля. Яшчэ адзін аут на карысць магілёўскай каманды. Зноў жа закід. Дакладны, перадача не вельмі. І Віцебск зараз можа перайсці ў сваю контратаку. Была патэнцыйна зона, але ж валодаюць мячом. Госці разгортваюць сваю атаку ўжо другім тэмпам, ужо з вялікай колькасцю суперніц на сваёй палове поля, але ж гэта таксама можа быць небяспечна. Віталій Романович спрабуе на дрыблінгу прыбраць Валерыю Барбаренко, але ж 9-й нумар магілёўскай каманды адпрацоўвае ў абароне. Зноў жа Барбаренко з мячом. Перадача на Аліну Коневу. Конева гуляе на Каламейцеву корбут, і тая вяртае мяч на Барбаренко. Барбаренко з мячом. Закід наперад. І Караліна Жытко ці паспее да гэтага мяча, але ж выходзіць з варот Елізавета Конак. Яшчэ Жытко там і правілы парушае. І гэта стандарт. Гэта штрафны. Напрыканцы 37-й хвіліны. Рыхтуецца закід ад галкіпера. Але ж мы пакуль што чакаем. Вось толькі зараз закідвае мяч наперад Елізавета Конак. Можа быць ад Віцебска патэнцыйна небяспечная атака, але сыходзіць мяч па-за межы поля. Няўдалая перадача. І цяпер ужо Дняпро можа адказаць. Барлюгова. Збіваюць яе з ног, але ўсё ў межах правілаў. Віцебск мяч перахапляе. Перадача. Перадача дакладная. Гэта Сабіна Казіва, і зарабляе расіянка аут на карысць сваёй каманды. Аддае права партнёрцы гэта стандарт выканаць.
І будемо сачити за закидом Витебска. Закид неудалый, але от Валерии Барбаренко мяч сыходит по-за межи поля. Яшчэ одна спроба Витебска атаку разгарнуть. Сканчивается тем, кто сыходит мяч по-за межи поля. Барбаренко зноў жа атрымлівае мяч. Перадача на партнёрку. Витебскі мяч перахапляе. І Сабіна Казіева не дазваляе суперніцам вярнуць яго пад свой кантроль. Нижегородова. Перадача наперад не праходзіць. Але ж Казіева спрабуе другім тэмпам гэтую атаку разгарнуць. І два мячы на полі. Один хутенька магілёўчанкі выбіваюць. І вось можа быць момант. Караліна Жытко выходит на рандеву с голкипером, але ж, ну, такими ударами нават на тренировках не заб'еш Лизавета Конак. Мог быть патэнцыйны лік у нас адкрыта, але Караліна Жытко добра зрабіла ўсё акрамя удара. Атрымала перадачу, прайшла наперад, але ж прабіла не вельмі дакладна. Ведаеце, калі парафразаваць мэтра нашага футболу Владзіміра Навіцкага, можна сказаць, што Караліна Жытко прабіла дакладна, але не моцна. Магчыма, найбольш небяспечны эпізод з удара Валерыі, з удара Валентины Нижегородовой мы з вами пабачылі. І вось разгортваецца атака Дняпра, яшчэ адна. Але Яна Домін не прайшла на полуполе суперниц. Вымушаны Дняпро откатываться до своей линии обороны. Упэўнены ў прэсінгу дзейнічаюць футбалісткі Вітебска, але гэты прэсінг пакуль што не прыносіць вынікаў. Вось толькі зараз перахапляюць мяч віцяблянкі. Янчыленко отгулялся с партнеркой на фланзе обороны. Закид наперад, але ж не праходзіць гэтая перадача. Але Вітебск на падборы. Вельмі упэўнена трэба зараз дзейнічаць Святлане Каламецавай-Корбут, што яна і робіць. 41-я хвіліна, 0-0 на стадыёне Спартак. Але ж, як мы ўжо адзначалі, па эпізодах галы ў нас патрэбныя ў гэтай гульні быць. Зараз, магчыма, магілёўская команда нас порадуе. Жытко дала перадачу фланг. Там Нестюкович пробивае па воротах, але пробивае вышэй за браму. Але, ведаеце, ад Тацяны Нестюкович зараз было такое вось навучэнне для Караліны Жытко, як патрэбна біць. Якушевич отгулялся со своей партнеркой у центры поля. Зноў жа атрымала мяч Александра. Конак. І цікава, насамрэч, шановнае спадарства, было паглядзець за статыстыкай гэтага матча. Але ж па тым, што мы бачым на нашых телескрынях, на нашых гаджетах, можна сказаць, што гульня у нас даволі роўная. І вось разгортваецца контратака магілёўчанак. Денисенко надае перадачу на Нестюкович, але ж Тацяна не прайшла апанентку на фланзе атакі. І зноў жа магілёўчанкі мяч перахапляюць, разгортваюць сваю атаку, разгортваюць цяпер ужо праз край, дзе знаходзіцца наперадзе Яна Домін. Якраз яна зараз мяч і атрымлівае. Вось такая у нас гульня. Націску атрымалася. Яна Домін збіваюць яе з ног. І будзем глядзець за рашэннем Валентины Сакалович. І, шановнае спадарства, гэта пенальці. Гэта пенальці ў нашым матчы. Не здолеў Дняпро, як і Віцебск, забіць з гульні. Цяпер будзе спрабаваць забіць са стандарта. І паглядзім паўтор. Ну, шановнае спадарства, за такое можна было б і два пенальці адразу паставіць. Ну так, трымаць суперніцу за руку
І гэта недапрацоўка абаронцы. Жытко супраць Конак. Удар па варотах, і гэта 1-0. Гэта Караліна Жытко адкрывае лік. Магілёўскі Дняпро, здавалася, здагадалася, куды пойдзе мяч Лізавета Конак, але адбіць яго не здолела. Спрабавала ўжо скокнуць у вугал, але ў апошні момант вырашыла застацца ў цэнтры поля, але ж усё ж такі гэтыя міліметры былі ўжо згубленыя. Прабіла па цэнтры Караліна Жытко, ніякага хітрага замыслу ад футбалісткі Дняпра. І гэта 1-0, гэта Караліна Жытко, менавіта яна выводзіць магілёўчанак наперад. Ну а калі гульня скончыцца менавіта перамогай сённяшніх гаспадароў, у нас усё значна зменіцца ў турнірнай табліцы. Дняпро і Віцебск памяняюцца месцамі. Магілёўчанкі абыдуць сваіх суперніц на 2 пункты. На 4-м месцы ў лайф-табліцы зараз знаходзіцца Дняпро, 18 пунктаў, на 6-м Віцебск з 16. Ну а на 3-м месцы у нас з матчам у запасе Зорка БДУ, 24 пункты пасля 10 сустрэч. На другім футбольны клуб Мінск, 27 пунктаў, 10 сустрэч. І на першым 30 з 30 пунктаў Дынамо БДУ ФК. Вось такая у нас дыспазіцыя у першай палове турнірнай табліцы. Пра другую мы з вами будзем размаўляць ужо у тайме нумар 2. Ну а зараз мы сочым за апошнімі секундамі, за апошнімі імгненнямі першай паловы сустрэчы, якую ўсё ж такі магілёўскі Дняпро, дзякуючы пенальці, выйграе з лікам 1-0. Пенальці, які зарабіла Яна Домін, рэалізавала Караліна Жытко. І, дарэчы, можна сказаць, што ў гэтым сезоне Яна Домін, якая зараз, дарэчы, з мячом, становіцца такім злым геніем для Віцебска. Падача ад Домін, Нестюковіч. І ці будзе тут вуглавы? Будзем глядзець за рашэннем Валянціны Сакаловіч. Дакладна так, гэта вуглавы. Усё ж такі крануўся мяч Тацяны Нестюковіч ужо па-за межамі поля. І у нас з вами ўжо па сутнасці ідзе дададзены час да асноўнага ў першым тайме. Але ж не бачылі мы 4-го арбітра Антона Маруса з табло, на якім будзе колькасць дададзенага часу. Праз кароткую перадачу пачынаюць магілёўчанкі гэты стандарт. Барбаренко прабівае па варотах, але прабівае недакладна, трапляе ў баннеры рэкламныя па-за межамі поля. І на гэтым у нас падзея першага тайма сканчваецца. 1-0 на карысць магілёўскага Дняпра. Дзякуючы голу напрыканцы гэтага самага першага тайма з пенальці на 43-й хвіліне лік адкрыла Караліна Жытко, зарабіла гэты пенальці Яна Домін. І на гэтым мы адпраўляемся на перапынак. Дняпро адпачываць, Дняпро рыхтавацца да другога тайма. Ну а Віцебск разбіраць памылкі, Віцебск шукаць нейкія рашэнні з рэалізацыі, бо каманда Сергея Вехцева таксама магла забіваць. Узгадаем, конечно ж, момант з Валянцінай Ніжагародавай. І будзем глядзець, як каманды выйдуць на другую палову сустрэчы. Ну а пакуль адпачнем прыкладна 15 хвілін, адпачнуць футбалісткі і вернемся на стадыён «Спартак», каб далей сачыць за футболом.
Мы вяртаемся ў Магілёў на стадыён «Спартак», дзе ўсё рыхтуецца да пачатку другога тайма матча жаночай лігі Дняпро-Віцебск. Пасля першай паловы сустрэчы лік у нас 1-0 на карысць магілёўчанак. Караліна Жытко адкрыла лік на 43-й хвіліне з пенальці. Зарабіла гэты пенальці Яна Домін, футбалістка, якая у першым коле адзначылася адзіным голам у вароты Віцебска. І таму, як мы казалі, пасля эпізоду Яна Домін з'яўляецца пакуль што такім вось злым геніем для сваіх суперніц з поўначы Беларусі. І мы назіраем ужо за другой паловай сустрэчы. Прагучаў свісток Валянціны Сакаловіч, і першы вуглавы ўжо на 46-й хвіліне зарабляюць магілёўчанкі пасля хуткага прарыву да варот Віцебска. І мы з вами будем глядзець за стандартам. Як мінімум 5 вуглавых у першым тайме мы пабачылі ў выкананні магілёўчанак. Ніводны не прывёў да нейкай небяспекі. Падача ў штрафную, і зараз Лізавета Конак спраўляецца з гэтай падачай. І будзем глядзець далей. А за гэтай гульнёй хуценька мы паразмаўляем пра склады. Ніводнай замены мы з вами не пабачылі ў складах каманд, і таму можам звяртацца да стартавых 11, што у тых, што ў іншых. І пачнем з гаспадароў з магілёўскага Дняпра. Святлана Каламейцева-Корбут сёння абараняе вароты магілёўчанак. Яна мае нумар 12, а палявыя футбалісткі нумар 7 Вікторыя Барлюгова, нумар 9 Валерыя Барбаренка, нумар 10 Марына Пушкар, нумар 11 Аліна Конева, нумар 17 Тацяна Нестюкевич, нумар 22 аўтар адзінага гола ў нашым матчы Караліна Жытко, нумар 23 капітан каманды Юлія Денисенко, нумар 26 Віолетта Лагутенко, нумар 55 Ксенія Карпова і нумар 99 Яна Домін. Падача са стандарта. Удар па варотах з боку Караліны Жытко, але па-за межамі створу ідзе мяч і не карыстаецца гэтым стандартам. Зараз Дняпро пасля парушэння правілаў футбалістак Віцебска. Паглядзім паўтор. І ў бліжэйшы кут варот Лізаветы Конак спрабавала прабіць Караліна Жытко, але не атрымалася. Галоўны трэнер магілёўчанак Міхась Собалеў і цішоткі светла-блакітныя. Звяртаемся да складу Віцебска. Лізавета Конак таксама нумар 12, як і ў суперніц. Галкіпер нумар 4 Валянціна Ніжагародова, нумар 7 Ганна Денисенко, нумар 9 Сабіна Казіева, нумар 8 Сабіна Казіева, нумар 9 Наталья Васильева, капитан команды, номер 10 Александра Якушевич, номер 14 Александр Нестерович, номер 15 Мария Пешина, номер 19 Виталия Романович, номер 23 Вольга Васильева и номер 77 Катерина Янчеленко. Галоўны тренер Витебска Сергей Вехцев и цішотки на сегодняшний матч чырвоныя. Стандарт цяпер ужо для Віцебска. Падача ў штрафную, і Каламейцева-Корбут мяч у рукі забірае. Надзейна дзейнічае галкіпер магілёўчанак. І цяпер ужо магілёўчанкі у сваю атаку пераходзяць. Перадача наперад атрымліваецца. Барлюгова гуляе на Домін. З мячом 99 нумар аддае зноў жа на Вікторыю Барлюгову. І няўдала перадача на Яну Домін, не паверыла 99 нумар, што гэты мяч пройдзе. І цяпер ужо Віцебск адказвае свой контратака і закід бліжэй да штрафной. Каламейцева-Корбут! Якое дзень ад галкіпера, проста прыгажосць мы з вами пабачылі, але ж Валянціна Сакаловіч дае свой свісток. Будем глядзець паўтор эпізоду. І тут
не здолела перагуляць галкіпера Марыя Пешина. Ну а Святлана Коломейцева-Корбут, нібыта той Мануэль Нойер, со своей штрафной выскочила и перагуляла оппонентку. Гучыць свисток з ножа Валентины Соколович. І Віцебск распачаў гульню пасля стандарта. Конак з мячом сустрэлася, адгуляўся со сваёй партнёркай. Гэта Александра Нестерович. Тая наперад. Перахапілі мяч магілеўчанкі. Ёсць магчымасць добрую атаку разгарнуць і гучыць свісток галоўнага рэферы з Жодзіна. І яшчэ адна жоўтая картка у нас дэманструецца. Гэта жоўтая картка для Валентины Нижегородовой. Ёсць у нас одно папярэджанне ў першым тайме. Для Александра Якушевич оно было. І цяпер ужо Валентина Нижегородова атрымлівае жоўтую картку ад Валентины Соколович. Дарэчы, нагадаем мы з вами брыгаду арбітраў. Валентина Соколович з Жодзіна галоўны рэферы, яе асістэнткі Ганна Наливайка, Аліна Слуцка, адпаведна Асіповіча і Маркова. Чацвёрты арбітр Антон Марус, інспектор сустрэчы Михаил Сакароў. Закид пасля стандарта. Магілеўчанкі з першай спробы эпізодам не карыстаюцца, з другой спробы удару. Ідзе мяч па-за межамі створу. Валерыя Барбаренко зараз спрабавала скончыць гэты эпізод забітым голам, але ж не атрымалася. Віцебск у сваёй атацы. Янчыленко на дрыблінгу прабірае суперніцу, прабівае па варотах, але прабівае занадта высока. Не здолела тут Віолетта Лагутенко перапыніць атаку сваёй апаненткі, але ж гэта атака скончылася тым, што будзе Святлана Коломейцева-Корбут мяч уводзіць ад сваіх варот. Распачынае яна праз бліжэйшую да сябе партнёрку і выходзіць з-пад прэсінгу праз серыю кароткіх перадач Дняпро. Вельмі упэўнена зараз дзейнічае каманда Міхася Соболева. Ну а Віцебск не можам не адзначыць менавіта у гэтых контрдзеяннях, у гэтай контргульні супраць кароткіх пачаткаў гульні ад галкіпера. Сапраўды, такі вось, нават скажам, гегенпрэсінг будуе Сергей Вехцеў, чалавек, які, як мы ўжо ўзгадывалі, пагуляў у дортмундскай Барусі, хаця і не перасякаўся ніколі ў кар'еры з Юргеном Клопам, але нейкае падабенства ў футболе можна нават знайсці. Ну і Сергей Вехцеў, у прынцыпе, калі браць яго гульнявую кар'еру, гэта футбаліст вельмі цікавага лёсу. Акрамя нямецкага чэмпіянату Сергей Вехцеў ездзіў і ў Кітай да гэтага, да таго, як гэта стала мейнстрымам, да таго, як у кітайскі чэмпіянат прыйшлі вялікія грошы. Сергей Вехцеў, па сутнасці, стаў, магчыма, нават адным з першых замежнікаў, якія адкрывалі для сябе кітайскую лігу яшчэ ў 90-е гады. Ну і трэнерская кар'ера гэтага спецыяліста, але пасля пра яе моманту Віцебска. І як зараз не пашчасціла сапраўды камандзе Сергея Вехцева. Ну а трэнерскі шлях гэтага спецыяліста ледзь не цалкам звязаны з Віцебскам і вобласцю. Папрацаваў ён і ў розных камандах мужчынскага клуба Віцебска, і ў Воршы, і вось у жаночым клубе Віцебска двойчы паспеў Сергей Вехцеў папрацаваць і працягвае гэту самую працу. І толькі што быў перыяд у Расіі, у расійскім міноры. Узгадывалі мы клубы Перасвет, Домодедово, Электрон, Вялікі Новгарад. Прадстаўнікі чацвёртага, калі я не памыляюся, дывізіёну расійскага футбола. І вось яшчэ адзін момант у каманды з поўначы Беларусі. Можа быць зараз небяспечна, але адбіваюцца магілеўчанкі. Валентина Соколович зноў жа гульню спыняе. І мы будзем сачыць за стандарт. Што тычыцца нашага сённяшняга матча, у прынцыпе, калі б рэалізацыя не падводзіла абедзве каманды,
то лік мог быць і 2-1, то лік мог быць і 3-2, бо былі моманты, што у Дняпра, што ў Віцебска. У Віцебска у першую чаргу мы ўзгадваем эпізод з удзелам Валянціны Ніжагародавай, калі спрабавала яна перагуляць Святлану Каламейцаву Корбут, прабіць у бліжэйшы ад галкіпера кут, але не патрапіла ў створ варот. І у магіляўчанак таксама былі небяспечныя эпізоды, небяспечныя падыходы. Той жа прастрэл на мяжы Брамніцкай, які скончыўся тым, што Лізавета Конак мяч забрала ў рукі. Той жа удар Тацяны Несцюковіч, той жа момант у Караліны Жытко быў яшчэ перад пенальці, але ж толькі з 11-метровага здолелі адзначыцца магіляўчанкі. І у нас з вамі невялічкі перапынак. Атрымала мячом футболістка магілёўскай каманды, якраз Тацяна Несцюковіч, якую мы ўзгадвалі літаральна некалькімі эпізодамі таму. І атрымлівае яна дапамогу ад медыкаў сваёй каманды, а Дняпро, атрымаўшы аут, пакуль што разгортвае сваю атаку. Яшчэ адзін падобны стандарт для магіляўчанак. Зноў жа Барбаренко каля мяча. Аддала перадачу на Жытко. Жытко мяч страціла, хутка вяртае Караліна валодання магіляўчанкам. Прычым зноў жа не вельмі ўдалае дзеянне, і цяпер ужо віцяблянкі мяч перахапляюць. Ёсць магчымасць перайсці ў сваю атаку. Але ж сканчваецца гэтая спроба аўтам няўдалым. Каламейцава Корбут, добрая перадача, і ледзь не перахапіла гэты пас суперніцы, але па задумцы, па смеласці гэта вельмі добры пас. Проста згуляюць на супрацьход сваёй апаненцы. Гэта многа каштуе, шаноўнае спадарства, калі ты дзейнічаеш каля сваіх варот. Святлана Каламейцава Корбут сапраўды вельмі ўпэўнена ў нас гуляе ўвесь матч. Не цураецца яна гуляць і пад прэсінгам. Але ж пакуль што мяч у нас знаходзіцца на палове поля магіляўчанак. Адкладзена у нас парушэнне, удар па варотах, і забірае мяч у рукі Лізавета Конак. І ў бліжэйшай паўзе атрымае вуснае папярэджанне Кацярына Яншыленка за тое, што жорстка згуляла супраць сваёй апаненткі. Была гэта Віолета Лагуценка. І сыходзіць мяч па-за межы поля, гучыць свісток арбітра. Аут на карысць Віцебска. Знаходзімся мы ў чаканні замен, таму хуценька прабяжымся па лаўках запасных каманд. Пачнем з Дняпра. Александра Кавалёва, нумар 1, запасны галкіпер. З палявых футбалістак Настасія Михайлова, нумар 2, Яўгенія Казлоўская, нумар 3, Маргарыта Лазаренко, нумар 8, Аліна Абдулаева, нумар 16, Паліна Цыбульская. І вось момант у Віцебска, але ж Святлана Каламейцава Корбут. Што ж ты будзеш рабіць супраць такога галкіпера, але там не становішся па-за гульнёй. Прызначыла адна з асістэнтак Валянціны Сакаловіч, Сабіна Казіва, гэтым эпізодам не скарысталася па сутнасці двойчы і ў становішча па-за гульнёй патрапіла, і галкіпера не перагуляла. Ну а мы хутка скончым з лаўкамі запасных. Паліна Цыбульская, нумар 21, Паліна Курыльчык, нумар 70, Яўгенія Якусік, нумар 97 і Вераніка Мінченка, нумар 98. Што тычыцца Віцебска, Лізавета Качан, нумар 1, запасны галкіпер. З палявых футбалістаў запасныя: нумар 11 Вераніка Толкун, нумар 13 Вольга Ігнаценкова, нумар 17 Дар'я Міхан. Падача ў штрафную ад Віцебска, але зноў жа Каламейцава Корбут. Алена Скрабкова, нумар 20, яшчэ адна запасная прадстаўніца Расійскай Федэрацыі. Нумар 21 Карына Сярова і нумар 33 Ганна Завадская. Вось такія лаўкі запасных ёсць у Міхася Соболева і Сергея Вехцева. Віцебск працягвае ціснуць на вароты суперніц. Добрая перадача, скидка у бок Пашынай, але гэтая скидка не праходзіць. Выбачаюць, у бок Марыі Пешынай.
Далее сочым мы за тым, як Віцебск працягвае валодаць мячом. Сабіна Казіева збіваюць яе з ног, але без парушэння правілаў робяць гэта апаненткі. Барбаренко, скидка на Житко, зноў жа Барбаренко. Разгортваецца атака Дняпра, перадача поперак, але у нас прыпынілася трансляцыя, і цікава будзе паглядзець, чым жа скончыцца гэтая самая перадача. Але ж пакуль што мы толькі можам у фантазіях дамаляваць гэтую атаку і чакаць, пакуль у нас тэхнічныя праблемы на стадыёне будуць вырашаныя. 61-я хвіліна у нас ужо распачынаецца. Ну і гэтая атака, можам мы з вами канстатаваць, нічым не сканчваецца, бо вяртаемся мы на трансляцыю з тым, што Елизавета Конак уводзіць мяч у гульню. Зноў жа у нас ёсць праблемы з сувяззю з Магілёвам. 61-я хвіліна, і мы з вами зараз прапускаем атаку Віцебска, якую таксама можам дамалёўваць у фантазіях. Але ж гэта тое, што нам застаецца па сутнасці, бо зноў жа чакаем мы вяртання карцінкі. Зноў жа чакаем мы вяртання нашай трансляцыі. І пакуль зазірнем у каляндар жаночай лігі, паглядзім, што чакае каманды у наступным туры, што будзе чакаць нас надалей у гэтым цікавым чэмпіянаце. І вось вяртаецца наша трансляцыя. 62-я хвіліна, ляжыць у нас на газоне футбалістка, калі не памыляюся, Віцебска. І вось у нас 12-й тур. Заўтра працягнецца 3 сустрэчамі. Зборная Гомельскай вобласці згуляецца з Маргонню. Са Смаргонню, якая, дарэчы, не мае дагэтуль ніводнай перамогі. Футбольны клуб Мінск у мінскім дэрбі сустрэнецца з Зоркай БДУ. Ну а Дынамо БДУ ФК будзе прымаць заўтра Бобруйчанку. Сочым далей за атакамі. Сочым зараз за атакай Дняпра. Домін спрабавала перагуляць апанентку, але зараз яшчэ і правілы парушыла Яна Домін. І гэта будзе стандарт для Дняпра. Дарэчы, што цікава, магілеўчанкам па сутнасці ад гэтай гульні ўжо па сутнасці нічога не трэба. Час зараз гуляе за іх. Ну а Віцебску трэба забіваць. Віцебску трэба шукаць падыходы да варот суперніц. Ну а магілеўчанкі, гаспадары поля, зараз у лепшай сітуацыі знаходзяцца. Але ж не будзем мы з вами катэгарычнымі, будзем глядзець, будзем чакаць галоў у нашай сустрэчы. Гучыць свісток Валянціны Сакаловіч, і перапыняецца наш з вами матч. У наступным туры Віцебск паедзе у Гомель. Такі вось тур па абласных цэнтрах для каманды Сергея Вехцева. Ну а Дняпро адправіцца ў Пінск. Магілеўчанкі ў сваёй атацы. Можа быць зараз небяспечна і вельмі цікава. Добрая перадача. Сустракаецца з мячом Барлюгова. Скидка ніжэй, не праходзіць. Нестюкович і не сустракаецца Тацяна з мячом. Сыходзіць ён па-за межы поля. Гэта аут на карысць магілеўчанак. Дайшоў мяч да штрафной. Здолелі гаспадары поля намаганнямі Караліны Житко яго захаваць у гульні, але ж выпусціла Караліна яго па-за межы поля. У нас з вами яшчэ адзін вуглавы, бо выпусціць мяч па-за межы поля Караліне Житко дапамаглі суперніцы. Тацяна Нестюкович каля мяча. І гучыць свісток рэферы, які супакойвае футбалістаў у штрафной. Падача. Спроба скидкі. Житко. Удар па варотах, і Конак мяч у рукі забірае.
Вынос от галкіпера наперад. Ну а мы сочым за паўторам. Жытко пробівала, потрапіла у сваю ж футбалістку, дарэчы, потрапіла ў Яну Домін. Ну а другой спробай ужо дайшоў мяч да галкіпера віцебскай каманды. Замена у нас, дарэчы, першая у складзе магіляўчанак адбываецца. Вікторыя Барлюгова ідзе адпачываць. Евгенія Якусік замест яе з'явіцца на полі. 7-й нумар саступае месца 97-му. І мы будзем глядзець за падачай з-па-за межаў поля ад футбалістак Віцебска. І бачым, што Евгенія Якусік пакуль што ў нас месціцца на пазіцыі цэнтр-форварда. Віцебск разгортвае сваю атаку не вельмі удалай падачай. І Святлана Каламейцева Корбут будзе мяч уводзіць у гульню ад сваіх варот. Разгортвае магілёўскі Дняпро сваю спробу атакі. Разгортвае няўдала. Віцебск мяч перахапіў. І ёсць зараз магчымасць у гасцей сённяшняга матча ў сваю атаку перайсці. Удар па варотах! Але зноў жа не хапае дакладнасці віцебскім футбалісткам. Зноў жа ідзе мяч па-за межамі створа. І зноў жа Святлана Каламейцева Корбут хутка пачынае з бліжэйшай да сябе партнёркай гэтую гульню. Якусік. Валодае мячам Евгенія, аддае перадачу на Домін. Домін скидка і не паспела да гэтага мяча Евгенія Якусік, якая толькі выйшла на замену. І, дарэчы, зноў жа займае яна месца цэнтр-форварда. І будзем глядзець, ці прынясе гэтая перабудова Дняпру нейкія плюсы. Валодаюць мячом футбалісткі Віцебска на палове поля суперніц. Зараз мяч страцілі. Домін. І як Яна Домін зараз некалькіх суперніц праходзіць, яшчэ і парушэнне на сабе зарабляе, але ж працягвае валодаць мячом Дняпро, таму штраф быў адкладзены. Вуснае папярэджанне ад Валянціны Сакаловіч таксама было адкладзенае. І удар па варотах! Вымушана Елізавета Конак у гульню уступаць. Марына Пушкар моцна прабівае такім вось прыгожым ударам у далёкі ад галкіпера кут, але ж Елізавета Конак вельмі надзейна сёння дзейнічае. Толькі з пенальці яна не здолела штосьці зрабіць. Дарэчы, што цікава, у 1/4 фінала Кубку Беларусі гэтыя каманды будуць супрацьстаяць адна адной, таму мы з вами ўжо хутка паглядзім за яшчэ адным супрацьстаяннем Дняпра і Віцебска, супрацьстаяннем такім вось вельмі і вельмі цікавым. Но у нас стандарт на карысць гасцей. Стандарт каля зоны цэнтральнага кола. Падача у бок штрафной. Добрая скидка. І Караліна Жытко адпрацоўвае у абароне сваёй каманды. А мы далей сочым за разгортваннем атакі Віцебска. Перахоп ад Караліны Жытко. І сыходзіць мяч па-за межы поля. Пайшоў закід. Яшчэ адзін аут на карысць Віцебска. І вось нешта гэтая гульня стала нагадваць зараз амерыканскі футбол, калі каманды спрабуюць з мячом прайсці пэўную колькасць метраў. Перадача ў штрафную, не даходзіць справа да ўдара. Магіляўчанкі зноў жа вельмі ўпэўнена дзейнічаюць у абароне. Але
Витебские футболистки так само протягивают, тиснуть, подача у штрафную. Удар по воротах, и это 1-1. Олеж. Рано радовались витебские заузяторы. Валентина Соколович с поднятой рукой, сигнализуя про то, что было порушение правил. Перед забитым голом будем глядеть повтор. И такое почуття, что у епізоді каля нашого з вами голявого Валентина Соколович знайшла порушення. Небезпечну гульню яна побачила з боку, калі не помиляюсь, Катерини Яншиленко. У нас перша замена у складі Витебска отбывается. Замест Виталий Романович, з'является на поле Ганна Завадская. И застается лик у нас с вами 1-0, хотя удар от витебской футболистки был найпрыгажейший. У девятку ворот Святланы Коломейцевой Корбут. И, не глядячи на усе геройствы голкипера у першие 70 хвилин нашего матча, ну такие удары просто не берутся. Протестує зараз витебська команда супроть рішення арбітра не призначать тут порушення правил, не призначать тут стандарт. Домін. Передача на Якусик. Якусик спробує у штрафную згуляти, але там витебські оборонці, там Олександр Якушевич перший на м'ячі. И недокладная передача у бок Марии Пешиной приводит до того, что будет Днепро уводить мяч с позамежья поля. Аут отрымливая команда Михася Соболева. И витяблянки перехопляют мяч, переходят у свою атаку. Якушевич. Вбачаюся, гэта была Яншиленко, згуляла няўдала і перахапіла мяч Виолетта Лагутенко. Денисенко. Передача ближе до штрафной. Зноў жа Денисенко. І адбіваюцца витебскія абаронцы. Якушевич. Вось, ведаеце, у будучыню мы з вами зазірнулі, калі Кацярына Яншиленко мячом валодала, что Александр Якушевич з ім таксама хутенька сустрэнецца. Працягваюць магіліўчанкі сваю атаку. Зарабілі яны аут на сваю карысць. І удар ад ворот мы з вами побачым з боку Елізаветы Конак. Хутка галкіпер пачынае. Не паспела камера у нас нават дайсці да эпізода, як Елізавета Конак ужо распачала гульню от своих ворот. Аут на карысць Витебска. Няўдалы закид. Але ж працягваецца гульня. Витебск мячом далей валодае. І добрае разгортванне атакі зараз можа атрымацца. Перадача ў штрафную, але ж не даходзіць мяч да Пешинай, не даходзіць мяч да Яншиленкі, якія знаходзяцца у нас наперадзе. Нижегородова. Отдає передачу на Ольгу Васильеву. Тая гуляє на Наталью Васильеву. Знову ж Ольга Васильева. Знову ж Наталя. І Васильева уваходить у штрафную. Отдає передачу, і Яншиленко ледь не замыкае. А гэту передачу добрым ударом в угловы зарабляе Наталья Васильева. І тут, дарэчы, магчыма, Яншиленко краналася мяча, але Аліна Конева устала на яго шляху да ворот. І Кацярына Яншиленко у нас ідзе выконваць гэты вуглавы. Па вуглавых Витебска Дняпру у нас прайграе, але ж па гульні, шановне гаспадарства, я вам скажу, што каманда у нас вельмі роўная. Просто магілёўскія футболистки скарысталіся памылкай обороны футболисток команды суперниц. Подача от Яншиленко. И кладется мяч на сетку ворот, але поза межами поля.
І Святлана Коломейцева. Корбут будзе мяч у гульню уводзіць ад сваіх ворот. Сочым за разгортваннем атакі магіляўчанак. Сыходзіць мяч па-за межы поля. Гэта аут. І пасля стандарта футболісткі Дняпра зноў жа спрабуюць разгарнуць сваю атаку. Караліна Жытко. Перадача наперад, але перадача безадрасная. Лізавета Конак з мячом сустракаецца і закідвае яго у фланг, закідвае яго па-за межы поля, а ў нас з вами яшчэ адна замена. У складзе магілёўскай каманды Марына Пушкар ідзе адпачываць, замест яе Аліна Абдулаева на полі з'яўляецца. І будзем мы сачыць за яшчэ адной атакай магілёўскай каманды. Яшчэ адзін аут. І віцяблянкі зараз мяч перахапляюць. Якушевіч гуляе на галкіпера. Конак не ўключаецца, дарэчы, Дняпро так актыўна, як Віцебску прэсінг. І, дарэчы, вымушае суперніц Дняпро памыліцца нават без высокага прэсінгу. І прычым бачым мы, калі Лізавета Конак мяч атрымлівае, Яўгенія Якусік, Яна Домін, якія гуляюць наперадзе, выключаюцца з гульні, даюць галкіперу магчымасць далёкую перадачу аддаць. Ну а футбалісткі магілёўскай каманды, якія гуляюць у цэнтры поля, вельмі уважліва гэтыя далёкія перадачы адсочваюць. Таксама такая вось цікавая контргульня ад Дняпра. Ну а мы глядзім за атакай якраз магілеўчанак. Знаходзіцца мяч на краі, там Тацяна Несцюковіч, але ж не здолела тая ўсё ж таки давесці справу да прастрэла. І мы будзем глядзець за вуглавым каля варот. Каля ворот віцебскай каманды будзе паддаваць магілёўскі Дняпро. Перадача на Денисенко. Подача. Докладно на Юлію Денисенко. Подача і ляжыць у нас на газоне. То есть з магілёўскіх футболістак ляжыць у нас Караліна Жытко. Падыходзіць Валянціна Сакаловіч, каб удакладніцца, што ўсё з Жытко добра, што не патрэбнае з'яўленне медбрыгады. Уздымаецца на ногі магілеўчанка і будзе Віцебск пачынаць гульню ад сваіх варот. Александра Якушевіч, Лізавета Конак каля мяча. Несцяровіч. Зноў жа Конак. І цяпер ужо уключаюцца ў прэсінг футбалісткі Дняпра. Закід ад Конак. Закід няўдалы. Магілеўчанкі мяч перахапляюць. І трэба карыстацца такімі эпізодамі. Але ж з такімі перадачамі, як зараз, далёка атака магілёўскага Дняпра не з'едзе. Але ж магілеўчанкам, магчыма, у гэтым матчы ўжо трэба думаць больш пра абарону. Магчыма пагуляцца ў Катынача. І паглядзім за гэтай атакай, за атакай Віцебска. І гэтая атака у нас нічым пакуль што не сканчваецца. Магілеўчанкі мяч перахапляюць, пераходзяць у свой наступ. Домін. Пастараецца Яна па фланзе. Якусік мяняецца з ёй месцамі. Домін дацягнуўся да мяча, але ж ахвярай свайго ж здароўя звальваецца Яна Домін на газон. І толькі зараз уздымаецца.
Рыхтуецца у нас яшчэ адна замена ў складзе Віцебска. З'явіцца на поле Ольга Ігнаценкова. Памяняе яна Сабіну Казіеву. І прадстаўніца Расіі, дарэчы, сёння мела 100% эпізод, калі трапіла у становішча па-за гульнёй, але ж калі б не гэтая умова, быў б у яе добры выхад на рандеву са Святланай Каламейцавай-Корбут, але галкіпер магілёўскай каманды перагуляла па ўсіх пунктах сваю апанентку. Глядзім за атакай віцебскай каманды, парушэнне правілаў і прызначаецца штрафны у нас ужо на карысць Віцебска. Кацярына Янчыленка мяч усталёўвае на патрэбнай кропцы, падыходзіць да яго таксама і Наталья Васильева. Але размяшаюцца футбалісткі у нас на падачу. Васильева каля мяча, Янчыленка ідзе открываться под передачу. Подача ў штрафную, скидка, але ж отбиваются магіліўчанкі. Ёсць магчымасць для контратаки. Домін і парушэнне правілаў. І будзе жоўтая картка для Натальи Васильевой. 3 жоўтыя, дарэчы, у складзе Віцебска. Прычым 3 у нас вельмі падобныя. Наталья Васильева зарабляе гэтае папярэджанне. Караліна Жытко ад мяча адыходзіць, саступае права выканаць стандарт сваёй абаронцы. Гэта Ксенія Карпова. Адгулялася яна за Алінай Коневай. Домін страціў мяч Дняпро. Янчыленка, моцны закід наперад. І памыляецца зараз Валерыя Барбаренко ў перадачы. Але ж гэтай памылкай віцебская футбалістка не скарысталася. Ёй Ольга Ігнаценкова. І магіліўчанкі атрымалі права на аут. Ляжыць на газоне зноў жа футбалістка каманды гаспадароў, якая па твары мячом атрымала. Уздымаецца на ногі магілёўская футболистка. І Дняпро якраз у свою атацы. Яна Домін. Не самае лепшае рашэнне зараз прымае. Можна было б і падаць у штрафную і прастрэліць, але яна вырашыла паспрабаваць на дрыблінгу прайсці апанентку, але сышла з мячом па-за межы поля. Віцебска атрымлівае права на удар ад варот, якім разгортвае контратаку. Жытко. Барбаренко трэба вельмі уважліва зараз дзейнічаць. Выпускае Валерыя мяч па-за межы поля, кантралюючы яго корпусам, не даючы апаненткам да яго падабрацца. 83-я хвіліна. У нас 1-0 так і застаецца, дзякуючы голу Караліны Жытко з пенальці ў першым тайме на 43-й хвіліне. І, як мы казалі, прыкладна хвілін 10-15 таму час гуляе за магіліўчанак. А у нас з вами парушэнне правілаў. У нас з вами можа быць зараз вялікі шанец для Віцебска, але ж гэтымі стандартнымі становішчамі трэба карыстацца. Наталья Васильева падбірае мяч, аддае яго Кацярыне Янчыленка. Выбудоўваюць мурок футбалісткі магілёўскай каманды. 2 прадстаўніцы каманды гаспадароў каля мяча знаходзяцца у мурку. І футбалісткі Віцебска разгортваюць сваю атаку. Можа быць небяспечна, але ж Святлана Каламейцава-Корбут. Што ж робіць галкіпер магілёўскай каманды? Далёкі удар адбівае перад сабой галкіпер, але ж дабіванне ад Ганны Денисенко не прыводзіць да нейкіх вынікаў. Забірае мяч у рукі Святлана Каламейцава-Корбут. Віцебск падае мяч з-па-за межаў поля. Яшчэ адзін добры эпізод, каб лік зараўняць, быў у футбалістак каманды Сергея Вехцева.
Але ж зноў жа Віцебск сваім шансам не скарыстаўся. Дзве замены рыхтуе магілёўскі Дняпро. Але гэтыя замены у нас адбудуцца якраз вось зараз. Пойдзе адпачываць Яна Домін, замест яе Настасія Михайлова, футболістка 2005 года нараджэння. І таксама будзем глядзець, замест каго выйдзе Паліна Цыбульская. 21 нумар на яе цішотцы. Адбываецца у нас замена. Домін на Михайлову. Ну а Тацяна Нестюкович саступае месца Паліне Цыбульскай. Вельмі вялікую працу зрабілі сёння футбалісткі. Тацяна Нестюкович і перадачамі, і ударамі пагражала варотам Лізаветы Конак. Ну а Яна Домін зарабіла той самы пенальці, з якога Дняпро і адкрыў лік у нашай сённяшняй сустрэчы. Лік, які пакуль што з'яўляецца выніковым, 1-0. Ну і нагадаем ужо ў які раз, што з гэтага пенальці гол забіла Караліна Жытко. Віцебск рыхтуе сваю яшчэ одну атаку. Аут на карысць прадстаўніц поўначы Беларусі. Перадача ад Васильевай у штрафную. Скидка. І трэба такімі эпізодамі карыстацца футбалісткам Віцебска больш дакладна. Такое пачуццё, што палова каманды проста не паверыла, што пройдзе гэтая скидка, і не паскараліся да гэтага мяча. Пачынае Святлана Каламейцева-Корбут ад сваіх варот. Михайлова, як добра чапляецца за мяч зараз футбалістка магілёўскай каманды. Якусік паскараецца супраць яе. Ёсць абаронца, гэта Несцяровіч. І яна збівае з ног Яўгенію Якусік. Ляжыць пакуль што на газоне 97 нумар. А у нас з вами яшчэ адзін стандарт каля варот Віцебска, яшчэ адзін вуглавы уздымаецца. Яўгенія Якусік на ногі, няма Тацяны Нестюкович, каб выканаць гэты стандарт. І цяпер ідзе да мяча Валерый Барбаренко. Паглядзім за падачу 9-го нумара. Зноў жа перадача нізам. Барбаренко мяч атрымлівае. Падача ў штрафную. І ці не перакладзена зараз ратуе вароты Лізаветы Конак з такой падачы. Барбаренко, якая ператварылася ва ўдар. Віцебскі сваёй атацы. Парушэнне правілаў. І мы з вами будем глядзець за стандартам уже для Віцебска. Сапраўды цікавая сустрэча. У нас з вами прайшла, у нас з вами падыходзіць да свайго сканчэння. Віцебск распачаў пасля стандарта. Падача на мяжу штрафной. Тут Александр Якушевич за мяч чапляецца. Номінальная абаронца. Дняпро пераходзіць у сваю контратаку. Ёсць магчымасць зараз у магілеўчанак зачапіцца за шанец зрабіць лік 2-0. Падача ў штрафную ад Михайловай. Падача не вельмі удалая. І становіцца мяч здабычы Лізаветы Конак. Зараз памыляецца пры выхадзе з абароны Віцебск. Але ж сваю памылку хутенька футбалісткі каманды з поўначы Беларусі выпраўляць. Яшчэ адна спроба ад магілеўчанак. І, шаноўнае гаспадарства, я не разумею, каму трэба забіваць. Яшчэ адзін удар. Трапляе ён у перакладзіну. Такое пачуццё, што у нас Віцебск выйграе 1-0.
бо Дніпро усё часцей і часцей падыходзіць да варот суперніц. Зноў жа не атрымліваецца у Віцебска атака. Зноў жа Дніпро разгортвае свой наступ. І не вельмі удалая перадача ад Михайловай у бок Якусік. Не паспела Яўгенія да гэтага мяча. І гэта аут на карысць магіляўчанак. Михайлова хутка пачынае гульню, але перахапляюць мяч магіляўчанкі. Зноў жа мы не бачым, колькі дададзена у нас да асноўнага часу другога тайма. Вельмі каштоўная інфармацыя. І будзем слухаць. Дыктары на стадыёне падказваюць, што 3 хвіліны было дададзена да асноўнага часу другога тайма. Яшчэ 3 хвіліны мы будзем сачыць за гэтым матчам. І яшчэ 3 хвіліны ёсць у Віцебска на тое, каб выратавацца. На тое, каб усё ж такі здабыць пункты ў гэтай сустрэчы. Падача ў штрафную. Святлана Каламейцава-Корбут выходзіць з брамніцкай, мяч у рукі забірае і зноў жа зводзіць на не ўсе дзеянні віцебскай каманды, віцебскай атакі. Каламейцава-Корбут, падача у зону цэнтральнага кола. Віцебск за мяч чапляецца, перадача не вельмі ўдалая. Караліны Джытко трэба адпрацоўваць па апаненцы. Яншыленка няўдала дзейнічае, трапляе ў суперніцу, але захоўваецца мяч у Віцебска. Добрая перадача. Падача ў штрафную. Але ж зноў жа не атрымліваецца прабіць у футбалістак Віцебска. Яншыленка, удар здалёк, і Святлана Каламейцава-Корбут мяч у рукі забірае. Спакойна паляжыць некалькі секунд галкіпер магіляўчанак. Нікуды ўжо Каламейцава-Корбут спяшацца не будзе. Мацнейшы закід у зону цэнтральнага кола. Барацьба тут за мяч. Гэтую барацьбу выйграюць віцебскія футбалісткі, але ж няўдалае дзеянне прыводзіць да аута на карысць магіляўчанак. Михайлова хутка аддае перадачу на Абдулаеву. Тая на Якусік гуляе, але Яўгенія за мяч не чапляецца. 2 хвіліны у нас з 3 ужо скончыліся. Прыкладна 40 секунд застаецца да сканчэння і дададзенага часу. Закід наперад ад віцяблянак не праходзіць. Захоўваецца мяч у Віцебска. Якушевіч за мяч зачапілася. Ёсць магчымасць зараз атаку разгарнуць, ці не апошні удар па варотах, але гэта такое пачуццё, што ўжо проста белы сцяг ад віцебскай атакі. Ну, такі удар Святлана Каламейцава-Корбут, магчыма, і з закрытымі вачыма, ноччу без асвятлення ўзяла б на гэтым стадыёне. Апошнія секунды дададзенага часу у нас з вамі ідуць. Дняпро перамагае у гэтай сустрэчы 1-0, абыходзіць Віцебск у турнірнай табліцы. І гучыць фінальны свісток галоўнага рэферы Валянціны Сакаловіч. Дняпро перамагае 1-0 дзякуючы голу Караліны Жытко з пенальці на 43-й хвіліне. Дняпро набірае 18 пунктаў пасля 11 матчаў. Абыходзіць Віцебск, абыходзіць АБФФ у 19, але тыя маюць матч у запасе. Працаваў сёння на гэтым матчы для вас каментатар Іван Міцкевіч. Як заўсёды, жадаю вам добрага вечара суботы, добрай нядзелі і добрага працоўнага тыдня. Сустрэнемся мы з вамі на матчах вышэйшай першай жаночай ліг у эфіры Ясная ТБ і сродкаў Федэрацыі футбола. Таксама хутка пачнецца і Кубак Беларусі, дзе мы з вамі таксама сустрэнемся. І скажу вам да пабачэння і да сустрэчы на беларускім футболе.